Ось цей будинок, бодай що саме відомий з могильовських у Білорусі. Ніхто не тримав у руках 200-тисячну купюру. А могильовці звертали увагу на його пригажость, і хто-ніхто бували тут на виставах і імпрезах. І ми ведаємо низку причин, по яких варто узгадати гэтае знайомство. Першая відавочная – захаваная архітэктура, якая, дарэчы, стала галоўным аргументам для дызайнеру беларускіх грошаў, каб рэзентаваць сталіцу Паднепроя – Магілёў. Ды і сам будынак гістарычна меў самае непасрэднае дачыненне да банкаўскай сістэмы. У 2014-м гэты цікавы ў сваёй эклектыцы твор архітэктуры, які злучыў рысы мадэрнізму, псеўдарускага і позняга класіцызму стылю, адзначыў стагоддзе. Адметна, што ў віхуры рэвалюцыі войну і перабудоў 20-га ён захаваўся і бадай што не страціў свайго выгляду і багатую аздобу. Цікава, што 100 год таму тут ужо мелася нязвыкла для правінцыі пачатка 20-га стагоддзя вадзяное ацяпленне, кандыцыянеры, электрычнае асвятленне, тэлефоны для паслуг абодвух беспадзельных саслоўяў банкаў, якім належаў гэты будынак. Дваранскі прадстаўляў памешчыкам грашовыя сумы пад залог памесціў. Селянскі банк прадстаўляў запазыку, а грашовыя сродкі абодвух банкаў захоўваліся ў памяшканні за браніраванымі дзвярыма да рэвалюцыі. З 1918 года ў будынку размясціўся фінаддзел губвыканкама. З 1919 па 1932 год Магілёўскі дзяржаўны гістарычны музей. З 32 па 41 акруговы абласны камітэт партыі і партархіваў. З 1944 партыйныя установы, а з 70 па 90 рэдакцыя газеты «Магілёўская праўда». Уважлівы глядач, напэўна, заўважыў чорную пляму ў часе 1941-1944. Але гэта не проста ваенная гісторыя, драматычная, дэдэктыўная, бо злучана з галоўнай святыняй Беларусі. Дакладна вядома, што ў 1928-29 годах сюды, у Магілёў, даставілі каштоўнасці з антыкварнага фонду Савецкага Саюзу. І галоўнай святыні зямлі беларускай – крыж Ефрасіні Полацкай. Менавіта тут, з 1927 года да 1941, ён захоўваўся ў гэтым пакоі-сейфе. У былым банкаўскім пакоі-сейфе захоўваліся канфіскаваныя музейныя рэліквіі і з нацыяналізаваных маёнткаў магілёўскіх, полацкіх, віцебскіх музеяў. Дастаткова адгадаць толькі легендарны пояс Вітаўта, сімвалічны срэбраны ключ ад горада Магілёва ды золата Пампеі. Але з першых дзён вайны і да сёння лёс нацыянальнага набытку і найкаштоўнейшай рэліквіі краіны Беларусь невядомы. Але мы прытрымаем гэтую інтрыгу і даследуем на навейшую гісторыю ўласна музея з мастацтвазнаўцай і, так бы мовіць, маці-заснавальніцы Светланы. Бо 19 лістапада 1990 года прынята рашэнне аб адкрыцці Магілёўскага абласнога мастацкага музея. Але чаму мастацкі? Ці ёсць тут грунт, каб утварыць мастацкі музей тут, у Магілёве, калі ніколі не было нават галерэі і не было фондаў? Ніводнага твора, ніводнага экспаната, і нават залы не былі працасаваны для таго, каб рабіць выставы. І таму распачалася вялікая праца па падрыхтоўцы залаў, каб можна было выставіць мастацкі твор, сабраць калекцыю мастацкіх твораў. І сёння гэта ўжо багаты музей са сваёй гісторыяй, са сваімі пастаянна дзеючымі экспазіцыямі. А гэтая, можна лічыць, цэнтральная галерэя – адна з галоўных прычын, каб наведаць магілёўскі мастацкі. На сваё 80-годзе, у 1994-м, народны мастак Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Павел Маслінікаў перадае ў дар гораду Магілёву 125 твораў жывапісу і тэатральна-дэкаратыўнага мастацтва. Гораду, у ваколіцы якога ён нарадзіўся і правёў школьныя гады, і ў які вярнуўся творчасцю. І гэткі дар здарыўся ўпершыню на Беларусі. Прыгожы прэтэндэнт. Калі пры жыцці адкрываецца карцінная галерэя, якая носіць імя мастака, то гэта было ўпершыню. Калі прымае рашэнне сам мастак,
Гэта можа самае важнае значэнне, бо ён ведае, што яго творы будуць захоўвацца ў мастацкім музеі. Яны будуць дагледжаны, яны будуць паказаны будучым пакаленням, і з кожным годам іх вартасць і каштоўнасць будзе ўзрастаць. Павел Васильевич Масленников нарадился 1 лютого 1914 года у Княжицах, Могилевщина. Деятельность заслуженного деяча мастерства БССР, народного мастака Беларуси, кандидата мастерствознавства, доцента, ректора Театрально-мастацкого института, лауреата Державной премии Беларуси Павла Масленникова была накирована на створение театральной культуры, национальной системы эдукации и науки у галине мастерства, на развитие белорусского живопису. Парк у шах с эскізамі ашаламляльных костюмов и декораций для спектаклю у Великим театре оперы и балета и Купаловским можно вывучать историю театрального мастерства Беларуси. А пейзажи, которые створал Павел Васильевич на протягу конца 40-х, початку 90-х годов, казал, что для души. Здаецца, никаких незвычайных визуальных образов. Але хочется без конца узираться у маляўнічыя далі, мяккія лініі, альбо адчуць рытм каларыстычных пераходаў. Тут час нібыта дзіўным чынам прыпыняецца ў высокім блакіце нябёсаў з нездраболенымі аблокамі ў свежасці ветрыка. І зменлівасць настрою наваколі, як адбітак вопыту жыцця, неўтаймаванне натуры і ўсёй мудрасці мустака. О, гэта для ўсіх астатніх быў вялікі прыклад. Таму мы ўжо бачым, як у Мінску з'яўляецца карцінная галерея Леніда Шчамелёва, а ў Гомелі з'яўляецца карцінная галерея Гаврыла Вашчэнкі, а ў Осіповічах – Уладзіміра Стальмашонка. І па прызнанню нашай апантаннай мастацтвам суразмоўцы, менавіта дар Масленікава стаў пераканаўчым у здзейсненні бадай што авантурнай канцэпцыі нашага музея – збіраць сучаснае мастацтва творцаў паходжаннем менавіта з Магілёўшчыны. На сегодняшний час так сталося, что меценаты, фундаторы являются сами мастаки. И тому приклад Павла Васильевича Масленникова сегодня мы бачим и можем славить такие имены, как, например, Владимир Напрынка, который подаровал уже 125 своих акварельных аркушей. Викентий Ральцевич, больше 40 мастацких творов. Владимир Васюк, який подаровал нам 82 плаката. И треба сказать, что это плакаты не только авторские, а увогуле плакаты, которые свечуют про историю плакатного мастацтва сусветного. Потом есть имены мастаков из России, Латвии, Литвы и інших краин. Альбо вот Валерий Калтыгин. Это славутый человек, который проводит на нашей Могилевской земле пленеры по керамице. У нас уже сегодня певная коллекция мастацких творов, якая свечить про гэты цудовный пленер, и мы маем 58 творов мастацтва декоративно-прикладного. Здаецца просто – збирай своих, особливо, калі яны яшчэ і шчодры. Але ж и отказность, у тым ліку за сродки державные. За якой и карпатлівая даследчая праца, и веды, и особливый дар почуцця на мастацтва. Прадбачліваць, разглядзець у малавядомым, адкрыць невядомае. Але тут і рызыка, вартая поспеху, але спраўдзілася. Ну, безумоўна, гэта творы больш старэйшага пакалення, Мацвея Беляніцкага. Гэтыя творы сёння вельмі дорага каштуюць, калі мы паглядзім на аукцыёнах. Гэта творы Владзіміра Кудрэвіча. Ну і ўжо бліжэй да нашага часу гэта творы Владзіміра Рубцова і Эдуарда Белагурова. Таму што гэта імёны, яны вельмі сёння шукаемыя ў гісторыкаў мастацтва, але цяжка знайсці гэтыя творы, а яны ёсць у нас у калекцыі, мы прадстаўляем іх у нашых выставачных залах і ў пастаянна дзеючых экспазіцыях. Гэта Владзімір Андрэенко. Гэта мастак, якога добра ведаюць у Цюрыху, у Парыжу, у Москве, Санкт-Петербургу. Ён выставляецца з такімі вядомымі мастакамі, іх творчасцю, як Эллі Сіцкі, Казімір Малевіч. І ў гэтай плеядзе знакамітых мастакоў, калісьці адкрытых у Віцебску, у знакамітага Унавіса, і наш Владзімір Андрэенко. Ёсць яго творы, ён падараваў даволі багатую калекцію аркушаў, яна налічвае 15. І вот зусім недавно з Москвы нам перадалі скульптуру, таксама ў стылі авангарда.
І як мага даречно згадає тут ім'я Єгуди Пена, починальника Віцебської школи габрийського ренесансу, попередниці знакоміти Парижської, яка вибухнула у мистецькому світі гадаванцями, вихідцями з білоруських земель, Шагалом, Сутін, Бакстом. І тому все ж таки першооткривальником гэтага напрямку валенчае мастацтва мы лічым Пена. І для нас вельмі важна, каб і творы Юдаля Моўшавіча Пэны былі ў нашай калекцыі. Ну і як же не адшукаць сярод імёнаў сусветна вядомай парыжскай школы паходжаннем з Магілёўшчыны? Мы да адкрылі такое імя, як Роберт Генін, мастак, які нарадзіўся ў мястэчку Красавічы Клімашскага павету Магілёўскай губерніі. Аднак яго лёс так склаўся, што ён быў у парыжскай школе ў знаменітым вулі. Мы правялі пленэр, прысвечаны імя гэтаму мастаку. І сын мастака, які сёння жыве ў Германіі, ён падараваў аўтапартрэт, напісаны Робертам Генінам у 1924 годзе. Ушанаванне мастака таксама прыйшло і на малой радзіме, адкрыта мемарыяльная дошка. І гэта сведчыць пра тое, што мы дастаем гэтыя імёны з небыцця. І калі іх добра ведаюць у Парыжы, тут зусім не ведалі на Магілёўшчыне. А з снежня 2008-го, калі была адкрыта вось гэта мемарыяльная зала, вярнуўся да магілёўцу Канстантін Геда. Імя, якое узгадала для мастацтва навуковы супрацоўнік Нацыянальнага музея Беларусі спадарыня Налівайка. Менавіта з яе артыкулаў мы даведаліся пра тое, што творы Канстанціна Мікалаевіча Геда захоўваюцца ў калекцыі гэтага музея нацыянальнага. І яны датуюцца даваенным перыядам. Гэта чатыры вялікіх аркушы, якія мастак пісаў тут у Магілёве. Складаны лёс творцу, якім адбіткай гісторыі краіны. Таленавіты юнак, сын магілёўскага міравога суддзі, атрымаў адукацыю ў маскоўскай вучэльні жывапісу, ваяння і дойлідства і быў накіраваны працаваць ва ўжо знаёмы горад на Дняпры. У музеі гісторыі адукацыі Магілёўшчыны адшукалі нават фотасведку. І мы ведаем, што менавіта ў школу нумар 2 Канстанцін Мікалаевіч Геда прыязджае працаваць настаўнікам малявання і чарчэння. Потым вайна, кляймо акупаванай тэрыторыі, іміграцыя і вымушанае забыццё да часу. Ну і тут ужо дзякуючы сваяку Канстанціна Мікалаевіча Геда Алегу Макарэнка, мы познайоміліся з Ірынай Геда, гэта дачка Канстанціна Мікалаевіча Геда, якая і перадала нам першую калекцыю мастацкіх твораў, а яна налічвала 83 акварэльных твора. Сярод іх было некалькі жывапісных твораў, якія і былі пакладзены ў аснову пастаянна дзеючай выставачнай залы, прысвечанай гэтаму мастаку. А зараз працягнем захапляльны экскурс па залах сучаснага мастацтва. Імёны, якія зрабілі гонар сусветнымі, пачынаючы ад Вітольда Бялыніцкага-Бірулі і, зразумела, сённяшняе пакаленне мастакоў. Добра вядомыя, прынамсі, у свеце мастацтва імёны, а вы распрацоўваеце яшчэ адну вельмі цікавую і незвычайную для беларусы канцэпцыю – сучаснае мастацтва Магілёўшчыны. Вось тут я так лічу, што ёсць нейкая авантура. Ну, па-першае, трэба пісаць гісторыю, калі яна ствараецца. А як яе ўжо будуць ацэньваць нашы нашчадкі, гэта пакажа час. І калі ёсць такі мастак сучасны, і ён творыць незвычайныя творы, і мы павінны іх паказваць, мы павінны іх захоўваць у фондавых калекцыях, то, можа, пройдзе пэўны час, і гэтыя творы будуць сапраўднымі цудам, і будуць радзе іх прыязджаць у нашу карцінную галерею і любавацца гэтымі мастакамі. Раскошу ў пераліку імёнаў: Бархатко, Кісялёў, Журавовіч, Перванінскіх, Барановскі, Суворов, Феадоренка, Паплаўскі, Таболіч, Юркоў, Нестяруў, Концаў, Кононава. Даруйце, каго не ўзадалі. Палотны творцаў і паходжаннем з Магілёўшчыны, і ўдзельніку традыцыйных пленэраў, якімі славіцца магілёўскі мастацкі. Што ж датычыць менавіта нашых магілёўскіх суайчыннікаў, як азначае дасведчаны суразмоўцы, ёсць захапляльная магчымасць па аркушах і палотнах цягам часу прасачыць за імёнамі і пошукамі у нават топавых ужо на гэты момант мастакоў. Калі мы разглядаем асобу Віктара Альшэўскага, мы можам сказаць, што на працягу яго творчага шляху ён неаднойчы мяняўся. І калі мы можам разглядаць яго ранні перыяд,
і він був зовсім інший, то ці твори мають місце бути у нашій колекції. І вони доволі цікаві. І сам мастак лічить, що ці ліпші твори, вони з'являються етапними. Ну і коли мастак уже працював у таких сучасних плинях, як його називають на Білорусі білоруським Сальвадором Далі, то і ці твори так само заховуються у нашій колекції. Самый великий фондовый сбор музея – сучасное мастерство Беларуси. Постоянная экспозиция «Выявленшее мастерство Могилевщины 20-го стагодия» представляет ретроспективный показ мастерской творчести и включает в себе творы живопису, графики, скульптуры, декоративно-прикладного мастерства, охопливая период с 1937 по 2010 год. Я думаю, что мы и отметны тем, що все ж таки ми заховуємо спадщину мастаку, який дотичиться Могилевської землі. Ми не подобні ні на один з музеїв у Республіки Білорусі увогалі. А під куполом мансарди, де довгий час лунали тільки що птушки, історія, захована спадщина, докладні виратована. Нашим музейщикам удалося реалізувати ще один унікальний проєкт. Ця з'ява увогалі незвичайна своїм навіть з'явленням у музейній просторі, бо ми відаємо, що монументальний фресковий живопис виставляється і живе разом з історичним будинком культової побудови. Але гэтая велізарная фрэска пераўтварэння Гасподня з кляштару, Бялынскага касцёла кармелітаў, знакамітага каранаваным цудатворным абразам Маці Божай Бялынскай, а грэцкавы роспіс яго прызнаны ўзор барочнага жывапісу. Аўтарства, паводле прыгожай легенды, належыць загадкава з'явіўшымся манаху Іосіфу. Між тым існуюць у архівах і матэрыяльныя доказы. Сума залатых за роспіс у 100 разоў перабольшвала заробак будаўнікоў. Яскравая сведка існавання ў 18 стагоддзі вядомай, прызнанай Магілёўскай школы фрэскавага роспісу. Але ў 20-м, у 1978-м, прысуд савецкай улады знішчыць, зруйнаваць, узарваць Бялынскі храм. Але група мастакоў-рэстаўратараў, якія ведалі, што мастацкая вартасць і каштоўнасць фрэскавага жывапісу вельмі багата, і треба її заховати для нащадків. За кілька днів вони зняли 4 композиції. І реставрація над цими композиціями йшла майже за 20 років. Сама історія цього врятування унікальна. Реставратор Мінської майстерні Владимир Лукашевич, Юрий Маліновський, Федор Сорока маленькими кавалочками ощадно відбивали штукатурку з фрагментами фрески, досконало нумерували, бережливо складали, а й паспелі выратаваць, захаваць для нашчадку фрэскі толькі з лесвічнай клеткі касцёла, а потым 10-годзі карпатлівай працы па рэстаўрацыі. Сёння гэта адзіны помнік фрэскавай культуры на постсавецкай прасторы. І на гэтым мы не скончваем. У нас зараз распрацоўваецца праграма, дзе мы пакажам другую кампазіцыю «Сон Якова» і трэця кампазіцыя «Несення крыжа». Центр экспозиции с упэўненасцю гонарам сцвярджае пра Магілёўскую школу монументальнага жывапісу, абумоўленую па межам дзвюх вялікіх культурна-гістарычных традыцый. Дарэчы, супрацоўнікамі музея ў 2000 годзе быў набыты адзін са спісаў абраза Бялынскай Маці Божай, 18-е стагоддзе палатно алей. А ў захаванай для нас спадчыне тут найцікавішыя помнікі культуры 16-18 стагоддзя, які ўдалося сабраць, захаваць, адрэстаўраваць. Кнігі Магілёўскай друкарні 17-е стагоддзя. Дапаўняюць нашыя ўяўленні аб культуры продкаў кафля з геральдычнымі расліннымі арнаментамі, шкло, люлькі, дзіцячыя цацкі, што былі знойдзены пры раскопках у горадзе Магілёве і перададзены ў музей археолагам Змітэрам Яцкевічам. Школа наша была вельмі багатая, але захавалась вельмі мала. І таму, каб дапоўніць і распавесці пра асоб гістарычных, пра асоб асветнікаў зямлі беларускай і асабіста магілёўскай, нам трэба было з'явіцца з такім пытаннем і заявкай да нашых сучасных мастакоў, каб можна было гэты вобраз
виявіць і представіць для наших навідвальнікаў. Ну і такой вот такі мастак, гэта Константин Прашковіч, які вельмі ўдала змог гэту асобу адлюстраваць, уключыўшы духоўнасць, вялікае багатае бачанне і разуменне свету на той час, бо гэтыя асобы пакінулі вельмі багаты след у гісторыі. Але вось тут самы час звярнуцца літаральна да следу у гісторыі, у якой адбітак тысячагоддзя велічы і трагедыі нашай Беларусі, сімвал якой крыж Юфрасіньі, а апошняя сведка яго існавання жалезны пакой. Пошукі святыні не спыняюцца, а апантанымі даследчыкамі удакладняюцца самыя неверагодныя версіі знікнення і знаходжання. Тайны крыжа дзесяцігоддзя займаюцца навукоўцы розных краін, нават Інтэрпол. І зразумела, магілёўцы. Геаграфія пошуку ад Москвы да Нью-Йорку праз усю Еўропу. Спрадвічнай веры ў цудадзейную праўду яго для Беларусі. Так, безумоўна, крыж вернецца на сваё месца, дзе ён і павінен быць. Але для нашчадкаў мы павінны захаваць і такі кавалачак гісторыі, які тычыўся гэтага пакоя. Менавіта ў гэтым пакоі сейфе захоўвалася гістарычная рэліквія землі беларускай. У зорным небе зяе мара, запаведны крыж Юфрасіньі, увасоблены ў плоці ў форму галаграмы, створаны навукоўцам фізікам Леанідам Танінам. З дзіўнай дасканаласцю самацвету златых пласцінак у аправе перліну, нібыта адрук самаго майстра Лазара Боша з 12 стагоддзя, некалькі імненняў сапраўднага ўзрушэння і крыж знікае. Здань прывіт на памін. Каб гэта гісторыя мела некі працяг і нашы будучыя пакаленні, нашы нашчадкі, яны, мабыць, атрымалі некія урокі гісторыі, да? І каб яны не зрабілі нейкіх памылак, якія зрабілі ў свой час нашы дзяды і прадзеды, то мы павінны расказваць гэту гісторыю і паказаваць. І такім чынам у нас з'яўляецца новая экспазіцыя «Тайна крыжа», якая прадставляе галаграфічную выяву крыжа, але ўжо як бы касмічнага паходжання, як і сама хрысціянская рэлігія. Сімвалічна, што менавіта магілёўскі мастацкі зноў першым у краіне ў музейнай справе выкарыстаў гэтае ноў-хау. А да шляху пошуку крыжа мы абавязкова вернемся. І ці варта працягваць цініску прычын, якая спакусіць вас узнавіць гэтае знаёмства? І адрэс не патрэбны. Проста звярніце з Першамайскай да мастацкага музея імя Паўла Масленікава.